Вітаю, гэта выданне навін на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печенькова. 7 пашпартоў на двоих і одна ліповая фірма для прыкрыцця. Беларускі расследавальніцкі цэнтр разам з кіберпартызанамі і альянсам расследавальнікаў выкрыў 2 беларускіх шпіёнаў, якія ўвайшлі ў давер да апазіцыі пад выглядам валанцёраў. Паводле расследавальнікаў, агенты з імёнамі Дмітрий Протасевич і Максим Кондратович трапілі ў валанцёрскія арганізацыі як пацярпелыя ад рэпрэсію яшчэ ў Беларусі, а ў 2021 яны пераехалі ў Польшчу, дзе ўкараніліся валанцёрскія арганізацыі дзеля збору інфармацыі і кантролю над актывістамі. У выніку Дмітрий Протасевич аказаўся Юрыем Кізюком, капітанам управлення замежнай інфармацыі і камунікацыі ГРУ ў Беларусі. У той жа частцы служыў і другі выкрыты шпіён Максим Кондратович, сапраўднае імя якога Михаил Паветка. На кожнага з іх аформлена некалькі пашпартоў з рознымі прозвішчамі, месцамі нараджэння і нават жонкамі. Якую шкоду маглі нанесці шпіёны дэмакратычнай супольнасці, невядома. У народным антыкрызісным управленні заявілі, што справаю цяпер займаюцца спецыяльныя службы Польшчы. У новым СІЗА ў Калядзічах праблема з перадачамі. Каб падаць рэчы, сваякі зняволеных стаяць у чэргах па паўдня з 4-5 гадзіны раніцы, паведамляе выданне «Медыязона». Найбольшыя праблемы паводле суразмоўнікаў выдання назіраюцца ў суботы. Тады ў Калядзічы прыязджаюць сваякі зняволеных з рэгіёнаў. Я збіраюся ехаць у суботу, і мне сказалі, што чаргу трэба займаць з пятніцы. У мінулы раз мы выехалі о 3 ночы, там былі о 5 і былі ўжо 30-е. Я пра ўсё даведваюся праз адваката. Яна кажа, што чэргі вельмі вялікія і лепш па пошце. Мяркуючы па тым, што пішуць, чэргі да гэтага часу вялікія. Лісты даходзяць, пасылкі таксама. Таму мы спраўляемся так. Праблема з чэргамі, на думку былых зняволеных, можа быць звязаная з недахопам кадраў. Маўляў, пасля пераезду СІЗА з вуліцы Валадарскага ў Мінску ў Калядзічы частка супрацоўнікаў звольнілася. У Віцебску часова закрываюць сярэднюю школу нумар 10. Пасярод навучальнага года высветлілася, што ўстанова патрабуе рамонту. Паводле Віцебскага гарвыканкаму падчас рыхтавання да рамонту ў актавай залі школы выявілі неабходнасць дадаткова абследаваць кроквенную сістэму і перакрыцці ўсяго будынку. На час абследавання вучняў расфарміравалі ў найбліжэйшыя школы. Раней падобная сітуацыя адбылася і ў Віцебскай гімназіі нумар 1. Пасля таго, як на сцяне навучальную установу знікла трэшчына, вучняў перавялі ў будынак ветэрынарнай акадэміі, ды сярэднюю школу нумар 28. У наступным годзе скончыцца будоўля смеццеперапрацоўчага заводу ў Мінску. Прынамсі, пра такія амбітныя планы чыноўнікаў паведамляе выданне «Мінск новасці». Цяпер аб'ект гатовы на 25%. Выданне адзначае, што новы завод будзе адным з самых вялікіх як у Беларусі, так і ў суседніх з ёй краінах і дазволіць перапрацоўваць амаль усе камунальныя адкіды Мінску. Да параўнання, існы смеццеперапрацоўчы завод, маўляў, можа адсартоўваць толькі каля 10 000 тоннаў смецця пры 600-700 тоннах, якія штогод утвараецца ў Мінску. У Мінску судзяць грамадзяніна Латвіі. Замежніку пагражае да 10 гадоў зняволення. Працэс над латышом Юрасам Ганіншам распачаўся ў Мінскім гарадскім судзе. Яго абвінавачваюць у дыскрэдытацыі Беларусі, закліках да санкцыю і паклёпе на Лукашэнку. Справу разглядае суддзя Александр Рыбакоў. У Крывым Розе ў выніку расійскай атакі загінулі жанчына і 3 дзяцей. Іхныя целы знайшлі пад заваламі падчас ратаўнічай аперацыі. Трагедыя адбылася учора. У шматпавярхове, дзе жыла сям'я, трапіла расійская ракета. Паведамляецца, што целы 2 хлопчыкаў 10 і 2,5 гадоў ды іхнай маці дасталі з-пад завалу учора. Сёння знайшлі і 3е дзіця. Дзяўчынцы было ўсяго 2 месяцы. Жывым застаўся толькі муж загінулай і бацька дзяцей Максім. Тром футбалістам са зборнай Беларусі не далі брытанскіх візаў. Яны прапусцяць матч Лігі нацыяў з Паўночнай Ірландыі. Без дакументу засталіся Валерый Бычароў і Віталій Саковіч, што выступаюць за расійскія каманды Екатеринбургскі Урал і Калінінградскую Балтыку адпаведна. Яшчэ адзін Павел Савіцкі грае за Градзенскі Нёман. Лісаковіч пракаментаваў сітуацыю выданню «Спорт Беларусі». Не далі яе. Што я тут магу зрабіць? Усім хлопцам далі, акрамя нас 3. Бывае. Матч беларуса супраць зборнай Паўночнай Ірландыі пройдзе 15 лістапада ў Бэлфасце, а заключная гульня адбудзецца ў Балгарыі 18 лістапада. 4 гады таму загінуў 31-гадовы мянчук Роман Бандарэнка. Яго моцна збілі пры затрыманні на плошчы Пераменаў, а пазней і ў Раўсе, адкуль беларуса з ацёкам галаўнога мозгу і шматлікімі траўмамі даставілі ў шпіталь, але ўратаваць ужо не змаглі.
Забойцу маладзёна так і не пакаралі. Сярод іх меркавана маглі быць экс-кіраўнік Федэрацыі хакею Дмітрый Баскаў, чэмпіён у тайскім боксе і кікбоксінгу Дмітрый Шакута, а таксама прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталья Эйсман. Іх пазналі на відэа з камераў назірання. Для меня Рома всегда был родным. То есть наши семьи были очень сплоченные, мы очень много вместе времени проводили. Ну, это потеря самого близкого человека. У дату смерти Бандарэнкі цяпер адзначаецца Міжнародны дзень салідарнасці з Беларусю. З гэтай нагоды дэмакратычная лідарка Святлана Ціханаўская заклікала беларусаў, якія жывуць па-за межамі краіны, выходзіць на акцыі, ладзіць імпрэзы, дзяліцца навінамі з Беларусі ў соцсетках і ахвяраваць грошы ў фонды дапамогі палітвязням. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і беражыце сябе.